Сёння я раскажу вам пра сон. Усё, што варта ведаць кожнаму чалавеку. Падзялюся парадамі, як палепшыць яго якасць і адкажу на самыя папулярныя і часам правакацыйныя пытанні, якія вы некалі чулі пра сон. Пачынаем. Спачатку трэба сказаць, што калі ў вас ёсць сур'ёзныя праблемы з сном, такія як бессань, храп, недых і падобнае, варта не займацца самалікаваннем, а наведаць лекара, неўроляга альбо сомнолага, бо праблемы з сном могуць быць толькі сімптомамі для больш сур'ёзных хваробаў. Перад тым, як паляпшаць свой сон, перш-наперш я хутка патлумачу, чаму сон гэта сапраўды важна і чаму гэта не проста выпадзенне з рэальнасці на 8 гадзінаў. Сон ёсць часам для фізычнага аднаўлення арганізму. Падчас сну нашым клеткам і тканкам даецца магчымасць аднаўлення і рэгенерацыі пасля актыўнага дня. Гэта дапамагае падтрымваць нармальнае функцыянаванне і развіццё органаў. Сон адыгрывае важную ролю ў падтрыманні кагнітыўных функцый, такіх як памяць, канцэнтрацыя і навучанне. У час сну мозг апрацоўвае і структуруе інфармацыю, атрыманую на працягу дня. Груба кажучы, ён вызначае, што карысна, што варта захаваць і перанесці ў доўгатэрміновую памяць, а што забыць. Сон таксама адыгрывае важную ролю ў рэгуляцыі эмоцый стрэсу. Недастатковы сон можа выклікаць стрэс, панічныя разлады і дэпрэсію. Добры сон дапамагае арганізму апрацоўваць эмоцыі, пазбаўляцца стрэсу і падтрымваць эмацыйнае здароўе. Ну і, магчыма, найгалоўнейшае. Нястача сну можа сур'ёзна паўплываць на гарманальны баланс арганізму. Ровень тэстастэрону можа падаць, а ровень картызолу, гармон стрэсу, будзе расці. Таксама можа паніжацца якасць кнуры, можа вырабляцца больш грэліну, гармону, які павялічвае апетыт і дапамагае набіраць вагу. То бок вага можа павялічвацца, калі чалавек спіць недастаткова. Пры гэтым можа зніжацца адчувальнасць да лептыну, гармону, які адказвае за насычанасць і гаворыць арганізму, што больш не трэба назапашваць. Такім чынам ён адказвае за памяншэнне вагі. Наш сон, груба кажучы, варта лічыць не гадзінамі, а цыклямі, якія складаюцца з 2 фазаў. Першая фаза – павольны сон, другая фаза – хуткі сон. У час сну гэты цыкл паўтараецца некалькі разоў. І для таго, каб чалавеку было лёгка прачнуцца, яму варта прачынацца ў канцы цыклю. У сярэднім адзін цыкл займае 1,5 гадзіны, але колькі ён займае менавіта ў вас, трэба тэставаць і высвятляць. Таксама варта пратэставаць і неабходную вам колькасць цыкляў. Сярэдняя колькасць – гэта 5-6, але для некаторых людзей гэта можа быць нават 3 цыклі, а для некаторых і 9. Таму лепей высветліць сваю норму і не абапірацца на сярэднія лічбы. Ну, а зараз будуць парады для паляпшэння якасці сну. Пусты страўнік. Пажадана не есці за 2-3 гадзіны да сну. Да таго ж сама вячэра мусіць змяшчаць не больш за 20% калорый ад іх агульнай колькасці. Памяншэнне святла. Але спачатку растлумачу, як працуе наш арганізм у дзікай прыродзе, калі няма штучнага святла. Дзень. Свеціць сонейка, цёпла. Пачынае вечарэць, сонейка заходзіць, халаднее. Становіцца цёмна, і чалавек адчувае, што хоча спаць. Чаму ён гэта адчувае? Рэч у тым, што ў нашым целе ёсць гармон мелатанін, адна з галоўных функцый якога – гэта рэгуляцыя сну. Калі на дварэ становіцца цёмна, то бок мала святла, вочы гэта бачаць, і мелатанін пачынае вылучацца і схіляць наш арганізм да сну. Калі ж чалавек знаходзіцца ў штучным і яркім асвятленні, нягледзячы на тое, што на гадзінніку 10 альбо 11 гадзіна вечара, ягоны арганізм думае, што цяпер дзень, і спаць яшчэ не трэба. Таму і мелатанін не вылучаецца. Такім чынам, каб адыход да сну быў прасцейшым, увечары варта памяншаць колькасць агульнага святла ў памяшканні і сініх прамянёў. Пра іх будзе далей.
Поўная цемра. Калі мы спім у цемры, мелатанін працягвае вылучацца і добра ўплываць на наш арганізм. Сюды ўваходзіць рэгуляцыя сноў, падтрыманне глыбокага сну, рэгуляцыя цыркадных рытмаў і гэтак далей. Сінія прамяні. У двух словах гэта прамяні, якія выпраменьваюць экраны мабільных тэлефонаў, таблетаў, кампутараў і якія наш мозг успрымае як сонечнае святло. Сонечнае святло успрымаецца як дзень, таму і арганізм не вырабляе мелатанін, што спрычыняецца да праблем з засынаннем. Менавіта праз гэта раяць не сядзець у тэлефоне, кампутары за гадзіну да сну. Цішыня. Яна дапамагае паменшыць колькасць гукаў і шумаў, якія могуць вас раздражняць, і таксама стварае спакойную атмасферу, якая спрыяе расслабленню і канцэнтрацыі на працэсе засынання. Тэмпература і паветра. Розныя крыніцы сцвярджаюць, што нармальная тэмпература для сну ад 15 до 22 градусаў. Аднак, як і раней з цыклямі, вам варта самастойна высветліць сваю камфортную тэмпературу. І не здзіўляйцеся, калі гэта будзе 17-18 градусаў. Гэта нармальна. Ну і не забываем праветрываць свой пакой, бо свежае паветра – гэта свежае паветра. Дарэчы, я люблю настуджваць свой пакой. Увосень, узімку я рассцілаю ложак, адчыняю форткі і іду рабіць дасонавыя справы. А калі вяртаюся, у пакоі ўжо ядрана і халаднавата. Навіны. Перад сном іх лепей не чытаць, бо яны актывізуюць мозг і прымушаюць нас аналізаваць падзеі. Апрача таго, навіны часцей за ўсё змяшчаюць інфармацыю пра падзеі, якія могуць быць жахлівымі, негатыўнымі і выклікаць неспакой, што ў сваю чаргу дрэнна ўплывае на працэс засынання. Фізычная актыўнасць. Яе лепей прыпыніць за 2-3 гадзіны да сну, пагатоў, калі гэта нешта складанае, як бокс, барацьба альбо альпінізм. Дыхальныя тэхнікі. Іх можна рабіць перад сном для хутчэйшага засынання. Я, калі не магу заснуць, карыстаюся тэхнікай 4, 7, 8. Удыханне праз нос на працягу 4 секунд, затрыманне дыхання на 7 секунд і выдыханне праз рот на працягу 8 секунд. Даволі добра дапамагае расслабіцца і хутчэй заснуць. Спіс спраў на заўтра. Дужа простая парада, але вельмі эфектыўная. Перад сном напішыце на паперы спіс сваіх клопатаў на наступны дзень. Гэта дапаможа ачысціць галаву і адпусціць трывожныя думкі пра прышласць. І, напэўна, самы важны пункт – рэгулярнасць. У кожнага чалавека ёсць біялагічны гадзіннік і цыркадныя рытмы, паводле якіх жыве ягонае цела. І дужа важна, каб яны не збіваліся, але збіць іх вельмі проста. Сёння чалавек лёг апоўначы, заўтра а 2 гадзіне ночы, пазаўтра а 10 вечара. У такім выпадку мозг будзе ў шоку. Добра, калі чалавек яшчэ прачынаецца ў адзін і той жа час, а калі не, гэта стрэс. Наш мозг штодзень, груба кажучы, працуе паводле усярэдненага графіку некалькіх мінулых дзён. Калі апошнія 3-5 дзён чалавек ішоў спаць о 10 гадзіне вечара, тады і сёння мозг будзе рыхтавацца да сну каля 10 гадзіны і падладжваць усе свае цялесныя працэсы пад гэты час. Немень рэжыму сну можа пагаршаць яго якасць, выклікаць эмацыйныя і псіхалагічныя праблемы, пагаршаць когнітыўныя функцыі, прыводзіць да адчування стомленасці, змардаванасці альбо бадзёрасці ў недарэчныя часы і гэтак далей. Такім чынам, рэжым ці рэгулярнасць дужа важны чыннік здаровага і якаснага сну. А зараз я падзялюся з вамі адказамі на самыя папулярныя і часам правакацыйныя пытанні, якія вы некалі чулі пра сон. Колькі часу патрэбна здароваму чалавеку, каб заснуць? Здароваму чалавеку патрэбна не больш за 15 хвілін. Ці праўда, што трэба класціся спаць да поўначы? Гэта лухта. Можна ісці спаць хоць о 6 гадзіне раніцы. Галоўнае – рэжым і святло. То бок, калі вы справіце сабе блэкаут шторы і будзеце стала класціся спаць о 6 гадзіне раніцы, з цягам часу ваш арганізм да гэтага проста прызвычаіцца. І ўсё. Дзённы сон – гэта карысна? Так, карысна, але не больш за 20-30
30 хвілін. Матрац павінен быць цупкі? Не, матрац мусіць быць сярэдняй цвёрдасці. Калі вы лежыце на надта цупкім матрацы, вы можаце адчуваць пэўныя месцы сутыкнення цела і матраца, а гэта ненармальна і кепска для здароўя. Шмат будзільнікаў – гэта дрэнна? Халера іх ведае. Я паглядзеў розныя артыкулы і даследаванні, у якіх сцвярджалася супрацьлеглае. Таму выкажу асабістую думку. Хоць я карыстаю толькі аднаго будзьку, мяркую, што імець 2-3 нядрэнна. Бо раней, калі я ставіў 2 будзькі, у гэты час паміж першым і другім я адчуваў быццам бы прачынанне мозгу, што і дапамагала мне хутчэй устаць з ложку і пачаць дзень. Мець больш за 5 будзільнікаў, яшчэ і з перапынкам на 10 хвілін, я лічу дзіўным. Бо, на маю думку, лепш паставіць 1, а гэтыя дадатковыя 50 хвілін проста паспаць. А ці існуюць хранатыпы? Жаўранкі, совы і галубы? Існуюць, але гэта не прысуд, бо хранатыпы плястычныя, то бок змяненне хранатыпу займае некаторы час, але змяніць яго рэальна. Ці дапамагае холад заснуць? Мерны холад сапраўды дапамагае лепей засынаць. Калі тэмпература паветра і тэмпература цела паніжаюцца, мозг адчувае гэта як наступленне вечару і пачынае рыхтавацца да сну. Адгэтуль ёсць такая парада. За гадзіну да сну можна хадзіць у цёплы душ. Здаецца нелягічным, але пасля павелічэння тэмпературы цела яна паніжаецца, і мозг успрымае гэта як наступленне вечара. Дарэчы, ёсць спецыяльная пасцельная бялізна, якая добра адводзіць цяпло цела, праз што таксама павялічваецца якасць сну. Якія БАДы могуць павялічыць якасць сну? Зараз уважліва. Мелатанін, магній, жалеза, вітамін D, вітаміны групы В, вапень і калій могуць вельмі моцна ўплываць на сон. Але толькі тады, калі ў арганізме ёсць іх нястача. Кажуць, што мелатанін можна прымаць для прафілактыкі, але звычайна ён прымаецца ў наступных выпадках. Джет-лэг, сіндром змены гадзінных паясоў, зменны графік працы, то бок калі трэба паспаць пасля начной змены. І яго могуць прымаць сталыя людзі ад 55 гадоў, калі вырабленне мелатаніну зніжаецца. Усім астатнім лепей не займацца самалікаваннем і проста палепшыць свой сон парадамі, якія былі вышэй. Як прымусіць сябе ўстаць, калі ты яшчэ ляжыш у ложку? Адзін з варыянтаў, які працаваў у мяне, гэта пакласці будзьку ў другім канцы пакою. Мяне дужа ятрыў яго гук, і таму я быў вымушаны ўставаць, каб яго вымыкнуць. Ёсць светлавыя буджальнікі. Я сам не карыстаў, але кажуць, што яны вельмі добра працуюць. Бо калі нашыя вочы адчуваюць святло, мозг дае загад на вылучэнне картызолу і дапаміну, якія прыводзяць нас у стан бадзёрасці. Дарэчы, ёсць яшчэ спецыяльныя лямпы для светлатэрапіі, якіх я зноў жа не карыстаў. Але яны таксама дапамагаюць прачнуцца, павышаюць настрой і змагаюцца з дэпрэсіяй. Але найлепшы адказ на пытанне, як прымусіць сябе прачнуцца, гэта добры сон уначы. Калі вы будзеце якасна спаць, прачынанні не будуць праблемаю. А як зрабіць свой сон якасным, вы ўжо ведаеце. Таму дзейце. Гэта цікавінка для аматараў кафеіну. Калі вы п'яце шмат кавы, даглядзіце вось гэтую частку відэа да канца, таму што вам будзе цікава. На працягу ўсяго дня ў нашым целе вылучаецца адэназін. Гэта нейрамедыятар, які адыгрывае важную ролю ў рэгуляванні сну і чуйнасці. Калі яго колькасць падымаецца да вызначанага роўню, ён трапляе ў мозг і садзіцца на адэназінавыя рэцэптары. І мозг разумее, што час адпачываць. Кафеін жа блякуе рэцэптары адэназіну, і мозг думае, што энергіі яшчэ багата і можна працягваць працаваць. Аднак пры гэтым ровень адэназіну толькі павялічваецца. Што адбываецца, калі чалавек п'е, напрыклад, каву ўвесь дзень? Кафеін на працягу дня блякуе рэцэптары адэназіну,
Арганізм працуе на знос, бо не разумее, калі трэба прыпыніцца, а ровень адэназіну падымаецца высока. Нягледзячы на гэта, з цягам часу ўсё роўна чалавек адчувае стомленасць і ідзе спаць. Падчас сну пачынаецца распадзенне кафеіну. Гэты працэс займае да 8 гадзінаў. То бок ён можа скончыцца толькі ў час прачынання. А калі кафеін распаўся і рэцэпты разблякаваліся, на іх сядае той самы лішак адэназіну, які чалавек атрымаў учора. І нягледзячы на тое, што раніца чалавек быццам бы паспаў, але мозг думае, што сілу няма. Зніжаецца крывяны ціск, галава баліць, і чалавек мяркуе, што трэба выпіць кавы. І ўсё пачынаецца нанова. Вось так. Таму лепей не піць кавы ці гарбаты як мінімум за 4 гадзіны да сну. На гэтым у мяне ўсё. Па-перша-каранцоўску дзякую, што падабаеце, падпісваецеся і цісніце на званок. Усё гэта моцна дапамагае шыранню маіх відэа. Гадуйцеся. Зникают звуки мои сны, темра, и мы с тобой